Белый, черный, белый, колер их сердца. Черный, белый, колер их месяца. Я не думаў, што я буду прыхільнік тарпеда. Потым, калі я ўжо, нават не памятаю, колькі год таму назад, зразумеў, што ў жыцці трэба рабіць нешта для сваёй сям'і. А сям'я, яна не толькі дома. Это твоя краіна, некія тут рухі. І вот гэты рух якраз адзін з тых, што я лічу, што павінен быць у кожнага. І я выбраў тарпеда. Каб это было як сям'я. Каб ты хадзіў туды, менавіта сустракаўся з аднадумцамі, не проста з людзьмі, якім футбол падабаецца, а менавіта з аднадумцамі. Каб у любым выпадку ты ведаў, што эти людзі не толькі каманду будуць абараняць, і краіну, і все астатняе. Это добрае асяроддзе, падтрымка, менавіта сапраўднае сяброўства, што і ты ведаеш, што табе дапамогуць, і ты будзеш дапамагаць, это вельмі добра. Это менавіта тое, што шмат людзей шукае самого галенства і іншым часам не могуць знайсці. А тут это знайсці проста. Іншая справа, што это адказнасць. Калі ты жадаеш этого, значит, і ты павінен даць. А это не всем падабаецца, і нехта не вытрымлівае.